У ефірі новини Вітебської області, у студії Ольга Шмаргун. Вітаю вас. Унікальний цягнік «Экспресс ААН-70» зрабіў прыпынак у Вітебску. Праект ладзіцца да 70-годдзя ўтварэння Арганізацыі Аб'яднаных Нацый. Кожны з 8 гарадоў па маршруце руху незвычайнага саставу падрыхтаваў насычаную праграму на асобную тэму. У паўночным рэгіёне краіны ўдзельнікі праекта размаўлялі аб экалогіі і падпісалі дэкларацыю прыхільнасці мэтам устойлівага развіцця. Падрабязнасці у Артура Смалякова. Военный оркестр, люди на ходулях и натоўп журналистаў ля вокзала. Так у Витебску сустракалі незвычайны цягнік. Министры, дипломаты, чиновники, музыканты, спортсмены и посланцы Организации Объединенных Наций. Усяго 250 человек у 10 вагонах. Для уникального экспрессу под назвой ААН-70 чыгуначники распрацавалі спецыяльны маршрут. За 7 дзён состав наведаў 8 городов. У кожным своя тематика и шмат працы. На парадку дня у паўночнай столицы экология, энергоэффективность, устойлівае развіццё. Тем для абмеркавання хапае, але самое галоўнае – уклад Беларуси и Витебской области у самую авторитетную организацию свету. Есть проект по биоразнообразию, который действует он уже несколько лет. И здесь недалеко от Витебска был создан замечательный заповедник Ельня. Я думаю, что вы туда все, может быть, сможете сходить и повидать. Кроме этого, есть проекты по энергоэффективности жилых зданий и энергоэффективности офисных помещений, которые также вместе с Министерством природных ресурсов, Департаментом энергоэффективности и Министерством архитектуры и строительства создают и ищут подходы по сохранению тепла внутри здания. Оборона экологии – одна з 17 галоўных задач Декларации развития Организации Объединенных Наций, ликвидация галечы, борьба с голодом, ахова здоровья. Да усяго, что у прамым сэнсе жыццёва важно, Беларусь долучилася у верасні на Генеральной ассамблее ААН у Нью-Йорку. Сёння декларацию подтрымала и Витебская область. Документ подписали старшыня облвыканкама Миколай Шарснёў, национальный советник управления ААН по пытаннях наркотиков и злочинности у Беларуси Владимир Гордейко и координатор программы ЮНЕЙДС у Беларуси Вера Ильянкова. Это наше задание совместное с вами на ближайшие 15 лет. То, что нужно достичь до 2030 года. И всего 17 целей устойчивого развития. Они очень разносторонние. Это и по здравоохранению, по окружающей среде, по экономике, энергоэффективности. Каждая область и страна в целом будет сотрудничать с Организацией Объединенных Наций для того, чтобы достичь успехов вот в этих целях. Витебскі вокзал – апошняя станция цягніка ААН перад вяртаннем у столицу. У городе над Двиной удзельнікі проекта наведали колледж машинобудования. С презентацией проекта по энергоэффективности приняли удзел у ток-шоу на тему «Навакольное асяроддзе» у ВДУ імя Машерова и посадили символичное древо миру. Артур Смаляков, Дмитрий Котов, новины Витебск. Пры падтрымцы Мінпрыроды Беларусі і ПРААН найбуйнейшае верхавое балота Беларусі Ельня вяртаецца да першароднага стану. У сярэдзіне мінулага стагоддзя яго хацелі асушыць з дапамогай меліяратыўных каналаў. Унікальны прыродны комплекс мог знікнуць з твару зямлі. Сёння Ельня – заказнік рэспубліканскага значэння. Для захавання гідралагічнага балансу тут будуюць адразу некалькі інжынерных канструкцый. У самым сэрцы заказніка пабывалі нашы корэспандэнты. Мы видим правую сторону, которая длина 32 метра. Значит, на левую сторону канала еще будет выпускаться 6 метров перемычки. Гул бензапілы не стихае з раніцы да вечара. На будаўніцтва 3 месяцы. Спецыялісты працуюць адразу на некалькіх участках. Усяго на водаадводных каналах пабудуюць больш за 40 земляных перамычак. Яны забяспечаць гідралагічную стабільнасць балота. Тэхніка спецыяльная, на іншай па балоце не пройдзеш. Экскаватары працуюць на бляшаных лістах, а ў больш гразкіх месцах на бярвёнах. Складанасць у тым, што ўсе перамычкі розныя. Згодна з праектам іх 5 типов. Вот сейчас мы строим 6-ю перемычку, еще или 7-ю. А сама сложность была доезда большое расстояние.
То есть, чтобы попасть на начальную стадию строительства, надо прокатиться по болоту 4,5 километра. Есть места, где ногами не хочется становиться. Вода стоит в канаве полная. 30 сантиметров от поверхности вода. И все. Это самое дикое место, как говорится. Работали в Освее возле озера болото. Ну там окультуренное болото, там, конечно, попроще. Водоадводныя каналы пабудавалі яшчэ ў 30-е. З цягам часу яны страцілі сваё прызначэнне і пачалі парушаць прыродную раўнавагу балота. Верхні слой торфу пачаў перасыхаць. Гэта прывяло да частых пажараў. Новыя канструкцыі, па словах спецыялістаў, дапамогуць вырашыць праблему. Верховые воды не так будут уходить в таком большом количестве, как весной они уходят. Если даже в сухой год, я так думаю, что до конца июня-июля оно уже будет все-таки подтоплено болотом. Прапіску ў заказніку атрымалі сотні відаў раслін і жывёл. Многія з іх унікальныя, занесеныя ў чырвоную кнігу. Ельня з'яўляецца прыпынкам і для пералётных птушак. У наступны раз яны прыляцяць сюды будучай вясной. Юлія Устінова, Марына Романовская, Александр Петровецкий. Навіны, Міёрскі раён. Адкрытае акцыянернае таварыства «Станказавод Чырвоны барацьбіт» узяло курс на вытворчасць і рэалізацыю навукаёмістай і высокатэхналагічнай прадукцыі. Засвоены новыя накірункі ў вытворчасці спецыяльнага шліфавальнага абсталявання. На экспарт ідзе кожны другі станок аршанцаў. Пра сённяшні дзень і перспектывы станкабудаўнікоў Святлана Макаева. Сучасныя тэхналогіі і грамотны маркетинг – гэта рыначны тандем дазваляе чырвонаму барацьбіту утрымліваць перадавыя пазіцыі. Амаль трэць прадукцыі інавацыйная. У мінулым годзе выпусцілі 24 спецыялізаваныя высокатэхналагічныя станкі, і кожны з іх уласная распрацоўка аршанцаў. В этом году мы создали 2 новых специальных станка для Уфимского моторостроительного объединения. Мы изготовили специальный станок для обработки мостов для автомобилей КАМАЗ. У нас есть заказы для Минского завода колесных тягачей. Конструкторы и технологи распрацавалі, засвоілі новыя напрамкі ў вытворчасці спецыяльнага шліфавальнага абсталявання. Яно запатрабавана прадпрыемствамі абароннага і машынабудаўнічага комплексаў. Асноўны спажывец прадукцыі чырвонага барацьбіта – расійскія прадпрыемствы. И страны дальнего зарубежья. Это наши партнеры Германия, Польша, Турция, Италия, Литва. Доля экспорта в общем объеме отгруженной продукции составляет больше 50%. В настоящее время предприятием прорабатывается солидный заказ на 8 станков для поставки в Республику Куба. Паралельна з выпускам станков завод паступова абнаўляе сваю вытворчую базу, каб ісці ў нагу з часам і адпавядаць патрабаванням пакупнікоў. Бягучы год для завода «Чырвоны барацьбіт» юбілейны. Шлях ад механічных майстэрняў да флагмана айчыннага станкабудавання склаў 115 год. Святлана Макаева, Сергей Котаў, Навіны Орша. Аўтадарога Віцебск, мяжа Расійскай Федэрацыі, што праходзіць праз Лёзна, з 1 лістапада становіцца платнай. Міністэрства транспарту і камунікацый правяло глобальную рэканструкцыю трасы, і яна набыла еўрапейскі ўзровень камфартабельнасці. На новым участку пакуль яшчэ бясплатнай дарогі пабываў Віктор Праліч. У Витебской области 200 километров дорог республиканского значения платная. С 1 листопада километраж павялічыцца яшчэ на паўсотні. Аўтадарога Р-21 Витебск, мяжа Российской Федерации, пополнить карту платных маршрутов Украины. Платный участок у нас будет с 9 километра от Вороновского кольца до границы Российской Федерации, 52 километр, за исключением дороги, которая проходит по населенному пункту Лиозна 2 километра. Там жители Лиозна будут пользоваться этим участком бесплатно. Платным гэты участак дороги станет для айчынных и замежных перавозчыкаў, а таксама для ўладальнікаў аўтамабіляў, вага якіх больш за 3,5 тонны. А вось легкавыя аўтамабілі, зарэгістраваныя на тэрыторыі Беларусі, России и Казахстана, дзяржаў мытнага саюза, будуць перамяшчацца бясплатна. Ад платы вызвалены колесные тракторы и самоходные машины, а таксама спецтехника силовых ведомстваў и МНС. Любая поездка по платной дороге на любом участке без прибора считается нарушением. И за это уже предусмотрена ответственность в соответствии с законодательством. То есть за машины до 3,5 тонн уплачивается сбор в увеличенном размере, в размере 100 евро за каждое нарушение. За машины общей массой более 3,5 тонн уплачивается сбор в повышенном размере 260 евро за каждое нарушение. Что касается местных жителей и общественного транспорта, который ходит в сторону Лёзна? Они как бы будут пользователями платной дороги
дороги, и если будут осуществлять поездки на машинах общей массой более 3,5 тонн, должны иметь прибор для контрольного взимания платежей, должны на счету иметь какие-то средства для автоматизированного взимания платежей за пользование платной дорогой. Набыть электронный прибор для оплаты проезду по аўтадарозе можна на любой заправцы Белнафтахіма і ў спецыялізаваных кропках продажу. Спецыялісты папярэджваюць, ніякіх тэставых рэжымаў на новай платнай трасе не будзе. З першымі хвілінамі 1 лістапада апарат пачне фіксаваць плату альбо парушальнікаў закону. Віктор Праліш, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск. Доктор фармацэўтычных навук, прафесор, выдатнік аховы здароўя СССР і адукацыі Рэспублікі Беларусь, аўтар шматлікіх навуковых і метадычных даследаванняў і патэнтаў. Усё гэта пра выкладчыка і навукоўца Віцебскага медыцынскага універсітэта Васіля Хейдарова. З чалавекам у працоўнай кніжцы, якога ўсяго адзін запіс, пазнаёміўся Александр Камович. Ураджэнец Магілёўшчыны Васіль Пятрович Хейдараў больш за паўстагоддзя працуе ў Віцебскім медыцынскім універсітэце. Магілёўскае медвучылішча, Днепрапетроўскі дзяржаўны медінстытут, потым аспірантура Адэскага тэхналагічнага інстытута. Былі ў лёсе Васіля Пятровича і іншыя варыянты прафесійнага і жыццёвага шляху, але прафесар упэўнены, што зрабіў правільны выбар. У меня была возможность в то время либо поехать работать в Минск, предложения были, или в Россию. Предлагали мне остаться в армии на 2 года и предлагали, что помогут поступать в академию. Очень хотелось заниматься каким-то исследованием научными. Сёлета Васіль Пятрович адзначыў юбілей 80 гадоў. За сваю доўгую працоўную дзейнасць выдаў больш за 200 навуковых і метадычных публікацый, манаграфію і 12 патэнтаў у наванаходніцтве. Васіль Пятрович Хейдараў, доктор фармацэўтычных навук, прафесар, выдатнік аховы здароўя СССР, выдатнік адукацыі Рэспублікі Беларусь. Мы прекрасно знаем его замечательный педагогический талант. Разрешите от сотрудников нашего университета, себя лично поздравить вас с юбилеем, пожелать дальнейших успехов, творческих, педагогических, обязательно крепкого вам здоровья. Для коллег Василь Пятрович сапраўдны настаўнік і аўтарытэт. 35 лет он руководил нашей кафедрой. И мы, коллеги, знаем, что это прекрасный преподаватель, пытливый исследователь, хороший организатор. Под его руководством кафедра занимала первые места в соревнованиях внутривузовских, республиканских, среди кафедр химии. Создано много учебных пособий для студентов. Армейская служба выхавала характар прафесара. На яго занятках амаль вайсковая дысцыпліна. Аднак студенты на лекции приходят с задовольнением. Хороший педагог, учитель с большой буквы, можно сказать. На каждом занятии он очень доходчиво объясняет материал, каждому студенту находит индивидуальный подход. Студентов надо любить. С ними интересно. И не просто, особенно сейчас, когда интерес к учению снизился. Сейчас нужно быть просто каким? Готовым к конкуренции. И на работу будут тебя принимать познаниями. Васіль Пятрович у свае 80 адчувае сябе ўпэўнена. За плячыма вопыт, побач сям'я і калегі, а наперадзе новая навуковая работа і праца з вучнямі. Александр Камович, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск. На гэтым наш выпуск завершаны. Я з вами развітваюся. Усяго добрага. До сустрэчы.